Што нагаварыў Лукашенка, чаго вартыя яго гаранты і якой страшнай бядой палохае беларусаў палкоўнік Мінабароны. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дзіўны і страшны прагноз ад беларускага палкоўніка. Начальнік авіяцыі Мінабароны Давідовіч выступіў з вельмі неадназначнай прамовай. Чамусьці ён чакае, што ў выбарчы перыяд у Беларусь заляціць грамадзянскі самалёт, які прыйдзецца збіваць. Как раз таки в ходе всего этого предвыборного процесса я думаю, что мы можем столкнуться с провокациями, в том числе в воздушном пространстве. Нас сейчас прощупывают и будут дальше продолжать прощупывать скажем так, со стремлением оценить наши возможности, возможно, спровоцировать нас на какие-то действия. Как мы себя поведем в той или иной ситуации, если на нашу территорию залетит какой-нибудь гражданский самолет? Мы, конечно, будем вынуждены применять по нему оружие. Ведь это сценарий, который обкатывался уже неоднократно. И потом с обвинениями в убийстве мирных граждан, мирных пассажиров, которые случайно заблудились. Ведь эти сценарии нам известны, мы о них знаем. Мы готовимся к такому, в том числе к таким провокациям. Тут нагадаем, што пасля прымусовай пасадкі самалёта з Пратасевічам неба над Беларусю закрыта для заходніх самалётаў. Яны аблятаюць нашу краіну якраз каб пазбегнуць любых магчымых праблем ці правакацый. Лятаюць толькі самалёты так званых сяброўскіх краін – Расіі, Узбекістана, Кітая і гэтак далей. Таму каго і чаму там сабраўся збіваць Давідовіч – пытанне цікавае. Лукашенко не стрымаў слова. У Новосибирску скардзяцца на праблемы з пастаўкамі. До конца 23-го года туды мусілі прыехаць 120 тралейбусаў беларускай вытворчасці, але на канец студзеня даставілі толькі 95. Не ўсё добра і з трамваямі. З 9 атрымалі толькі 6, і каб разруліць праблемы, расійская дэлегацыя нават ездзіла ў Беларусь на заводы масы БКМ. Адметна, што падчас сустрэчы з новосібірскім губернатарам Лукашенко асабіста даў слова, што ніякіх праблем не будзе. Цытата: «Я гарантую вам, што ўсе нашы дамоўленасці будуць безумоўна выкананы. Прытым якасна і ў тэрмін». Канец цытаты. Але ж, як бачым, лукашэнкаўскія гаранты нічога не вартыя нават у такіх дробязях. Камуністы пашыраюць свае фейкі пра курапаты. Цяпер яны пішуць іх проста на камянях. Ідэйныя прыхільнікі чэкістаў сцвярджаюць, што быццам бы ў курапатах не НКВД расстрэльвала палітычных вязняў, а немцы забівалі габрэяў заходняй Еўропы. На пагорку ў цэнтры ўрочышча стаіць вядомы камень. На ім выявы Хрыста, Багародзіцы і апостала Андрэя, а таксама высечаны надпіс ахвярам сталінізму і напісаная белай фарбай цытата з кнігі прарока Ісаі. Але пачынаючы з 20-го года лукашэнкаўцы пачалі рэгулярна паганіць гэты сімвал. Яшчэ ў лістападзе 20-го вандалы напісалі на камені «Вернём практики НКВД». Цяпер жа яны замалявалі надпіс ахвярам сталінізму і па-руску напісалі «Всем убіенным на Белой Русі в 20 веке» і «Аперацыя Курапатын Юден». І вось калі што, апошняя фраза і паказвае на аўтараў гэтага вандалізму, бо «Аперацыя Курапатын Юден» – гэта фейк, які ўжо некалькі год распаўсюджваюць пра лукашэнкаўскія камуністы на чале з адстаўным палкоўнікам Александром Плавінскім. Раней іх прапаганда была маргінальнай, але цяпер часы іншыя, і слова ім даюць нават розныя дзяржаўныя пляцоўкі. Акрамя таго, у курапатах усё больш паваленых крыжоў. Такое ўражанне, што хтосьці адмыслова дапамагае ім паваліцца, і нават на Галгофе, у цэнтральнай частцы ўрочышча, ляжыць на зямлі адзін з найбольшых крыжоў, пастаўлены ў памяць ахвяраў з Браслаўшчыны. Падымаць крыжы ніхто не наважваецца. Чым хваліцца прапагандыстка? Медалём за 10 баксаў. Вядучая БТ Ксенія Лебедзева ў сваіх соцсетках пахвалілася, што атрымала медаль за судзейнічанне СВО. Але тут ёсць нюанс, бо, па-першае, гэта нават не дзяржаўная ўзнагарода, а па-другое, такі медаль з чыстым пасведчаннем лёгка купіць у інтэрнэце. І каштуе ён зусім не шмат – ад 19 да 30 беларускіх рублёў. Разам з прапагандысткай узнагародай адзначылі і яе трэнера, праўладнага спартсмена, інструктара па ММА Антона Рыбчанка, які ў мінулым годзе вазіў гуманітарку на Донбас. Дарэчы, падрабязней пра асобу Лебедзевай і яе шлях да поспеху вы можаце паглядзець у нашым нядаўнім відэа. Спасылка ў верхнім куце экрана. Паказальнае відэа ад БТ.
Чым бліжэй дэпутацкія выбары, тым больш лукашэнкаўцы расказваюць казкі пра ціск і правакацыі і рыхтуюцца да падаўлення хоць якіх пратэстаў. Тым часам стаўленне людзей да гэтага працэсу бачнае нават па іх адказам лукашэнкаўскім жа журналістам. Усе даўно разумеюць, што дэпутатаў у сучаснай Беларусі не выбіраюць, а прызначаюць. Ці дакладней выбіраюць, але не грамадзяне, а Лукашенко і яго паплечнікі. Я вам скажу честно, что бесполезно идти. Все равно кому надо, того поставить. Это как всегда. Не актуально. Потому что больших изменений, даже вот если... Ну, я, правда, не обращалась никогда к депутатам, но я вижу вот по обстановке. Даже вот взять наше ЖКХ, очень плохо работает, я не знаю. Поэтому как-то кого там выберут и что... Я считаю, важно проголосовать. Единственное, что я столкнулась, например, в последнее время с такой проблемой, как очень плохое оповещение. За кого мы идем голосовать? Просто я прихожу на участок и только первый раз вижу. Ну, это же несерьезно. Незвычайную траўму атрымала турыстка ў беларускай царкве. Жанчына з Мінска наведвала Свята-Міхайлаўскую царкву ў аграгарадку Ляскавічы Петрыкаўскага раёна. Там 54-гадовая жанчына сказала, што хоча на свае вочы убачыць, як звоняць у званы. У храме пагадзіліся і турыстку правялі ў званіцу. Там нечакана здарылася трагікамедыя. У момант звону язык аднаго са званоў адарваўся і трапіў жанчыне проста ў галаву. У выніку пачалося разбіральніцтва. Судова-медыцынская экспертыза заключыла, што мінчанка атрымала лёгкія цялесныя пашкоджанні па прыкмеце кароткачасовага разладу здароўя. Цяпер па факце траўмавання жанчыны сілавікі праводзяць праверку. Загадкавая страляніна адбылася пад Мінскам. У аграгарадку Прылукі з пнеўматыкі абстралялі аўтобусы з пасажырамі. Ніхто з людзей, на шчасце, не пацярпеў, але ад стрэлаў пабілася шкло. І незадоўга да гэтага на паркоўцы хтосьці пашкодзіў 2 легкавыя аўтамабілі. Таксама магчыма, што з пнеўматыкі. Цяпер хуліганаў шукаюць і калі знойдуць, то хутчэй за ўсё іх чакае крыміналка. Добрая гісторыя з Віцебскага раёна. Там людзі выратавалі аленя. Знясіленая жывёла стаяла ў нейкім ступары проста на дарозе каля вёскі Камары. Мясцовы жыхар убачыў дзіўныя паводзіны жывёлы і не прайшоў міма. Аленя адвезлі ў акадэмію ветэрынарнай медыцыны. Па словах лекараў, хутчэй за ўсё жывёла адбілася ад статка, перастала есці, аслабла і не пражыла б і некалькіх дзён, калі б яго не заўважылі неабыякавыя людзі. Адразу 2 цяжкія навіны ад праваабаронцаў канала Мэйдэй. Стала вядома, што музыкаў гурта «Нізкі» перавялі ў следчы ізалятар Мінска. Гэта кепскі знак, бо значыць, што на іх сапраўды завялі крымінальную справу. Праўда, у чым дакладна вінавацяць музыкаў, пакуль не агучваюць ані сілавікі, ані прапагандысты. Таксама бяда адбылася ў наваполацкай калоніі нумар 1, дзе ўтрымліваецца шмат палітзняволеных. Па інфармацыі праваабаронцаў, там пачалася эпідэмія грыпу. Медчастка калоніі перапоўненая. У некаторых атрадах з прастудай злегла палова асуджаных. Сітуацыя вельмі сур'ёзная, гаворка ідзе пра сотні захварэўшых чалавек. Але сілавікі і адміністрацыя калоніі, як звычайна, намагаюцца захаваць гэта ў таямніцы. Таму цяпер усім вязням адмянілі тэлефонныя званкі дадому. Пачаліся выпрабаванні на пацыентах беларускай вакцыны ад каронавіруса. Прычым выпрабоўваюць яе на бюджэтніках, а канкрэтней на гомельскіх чыгуначніках. Улады хваляцца, што вакцына працуе добра і хутка яе зможа атрымаць любы ахвотны. Праўда, тут ёсць адзін важны момант. Незразумела, ці будзе яна бараніць ад новых штамаў. Бо раней вучоныя распрацоўшчыкі расійскай вакцыны «Спутнік Ви» шчыра прызнаваліся, што іх прышчэпка ніяк не дзейнічае супраць новых форм віруса, такіх як кракен. Але ці пераможа кракена беларуская вакцына, адказу няма. Такой кватэры вы дакладна яшчэ не бачылі. У Мінску, здаецца, вельмі незвычайнае жыллё. Гэта кватэра, дзе адзін пакой, але ж 2 прыбіральні. Прычым адзін унітаз знаходзіцца проста на кухні, без якой агароджы, а каб скарыстацца другім, трэба прайсці праз шафу. Ды і ўвогуле, у аб'яве пра гэтую фаянсавую нарнію ўсё дзіўна, бо па ўказаным адрасе стаіць не жылы дом, а нейкі гаспадарчы будынак. А сама кватэра хоць і знаходзіцца на 3-м паверсе, але незразумела, чаму мае
краты на вокнах. У аб'яве пра жыллё пішуць, што яно мае касметычны рамонт і пажыць у такой кватэры можна за 681 рубель у месяц. Гэта прыкладна $215. Хто плюе ў гродзенскую даносчыцу? Сумна вядомая Вольга Бондарова працягвае сваю барацьбу з белтэлерадыёкампаніяй. У даносчыцы страшна прыгарэла ад навагодняй перадачы на канале НТВ Беларусь. Бондарова ўбачыла там расійскіх артыстаў, якія прынялі ўдзел у скандальнай голай вечарыне і кінулася пісаць даносы. А да кучы выказала і свае абурэнні рознымі іншымі тэлепраектамі. Праўда, БТ праігнорыла нервовую кабету і даслала адказ, што калі не падабаюцца забаўляльныя праекты, то, маўляў, глядзіце, палітычнае. Ад гэтага ў Бондаравай яшчэ больш прыпякло. Яна напісала, цытата: «Нельга з нашымі тэбэшнікамі працаваць ціха, не звяртаючы грамадскай увагі. Яны жэст добрай волі прымаюць за слабасць і плююць на працягнутую да ўзаемадзення руку». Канец цытаты. Тут падобна, што Бондарова спыняць сваё змаганне не збіраецца і, выцершы руку ад выдуманых ёй жа самой слюней, працягне страчыць свае даносы. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.